Прывітанне, дарагія сябры. Каб усё было ў вас добра, сыпьце беларускімі слоўцамі шчодра. Ну а сёння я буду сыпаць вам зерне беларушчыны ў вашыя сэрцы разам з зоркаю беларускага тэатру і кіно Святланай Зелянкоўскай. Прывітанне, Святлана. Ой, прывітанне. Сябры, а ці выпадала вам бываць у сітуацыі, калі сказанае вамі слова «яда» добразычліўцы як найхутчэй спяшаюцца выправіць на ежу? Маўляў, яда – гэта не па-нашаму, па-беларуску так не гавораць. Але ж гавораць! У нашай мове ёсць абодва словы. Адно з іх, яда, мае шырокае значэнне і ўжываецца як для наймення дзеяння працэсу, напрыклад, апетыт прыходзіць падчас яды, а таксама як сінонім да словаў ежа, страва, прадукты, харчы. Узгадаем народную мудрасць. Чалавек без сябра, што яда без солі. Хлеб, соль ды вада – першая яда. Аднак, хіба што часцей прадукты харчавання, стравы мы называем словам ежа. Спажыўная ежа, тлустая ежа, гарачая ежа. Лахман – не адзежа, а зацірка не ежа. Каб не ежка ды не адзежка, дык была бы грошай дзежка, дасціпна казалі ў народзе. Гэта для вас. Які цуд. Але чакайце, букет гэта не проста так. Гэта яшчэ экспанат, на якім можна вывучаць беларускую мову. Назвы кветак. Тут мы бачым ружы, Ружы, так. капуста, каб у хаце не было пуста. Не пашкодзіць. Гваздзікі. Гваздзікі вось гэта. Так, дарэчы, у беларускай мове гваздзік мужчынскага роду. О, я і не ведала. Вось, Бачыце, як цікава. Гербера, вось гэтая кветачка. Гербера, ведаю такую. А гэта моя любімая. Альстрамерыя. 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 А гэта цэлозія. Цэлозія, а гэтая кветка? Эўрыдыка. Эўрыдыка, як старажытнагрэчаская гераіня. Так, вельмі прыгожы Ну, букет. крышачку мы ўжо мовай падвучылі. Святлана, я ведаю, што вы заўжды былі абаронцай беларускай мовы і баранілі яе публічна у лукашэнкаўскай Беларусі. Маглі б вы пра гэта распавесці? Так, гэта было недзе пасля здымкаў Анастасіі Слуцкай, калі я ўжо стала больш такой вядомай актрысай і ў мяне бралі інтэрв'ю. І вось падчас аднаго з інтэрв'ю, па-мойму, гэта была «Народная воля», я дала прамову пра тое, што забараняецца беларускія школы, зачыняюцца, і губляецца беларуская мова. А гэта для ўладаў гэта ганьба, сказала я. Такое слово, якое як бы вельмі паўздзейнічала на ўладу, і мяне выклікалі пасля гэтага, ну, скажам, такі, ну, не допрос, а не допыт, а на такі... На дыванік такі, так? Ну, такі, на размову. На размову. У тыя часы яшчэ не было такіх допытаў, як зараз. Вось, але размова была такой жорсткай, у якой мне просто так пагараджалі. Сказалі пра тое, што калі я не буду слухацца, у мяне будуць праблемы далей у сваёй кар'еры. Ваша пазіцыя заўсёды была цвёрдая адносна беларускай мовы, так, такая перакананая, так? Ну, скажем, я ўсё ж такі лаяльна адношуся да людзей, якія не размаўляюць па-беларуску. Я таксама магу размаўляць па-расейску, па-ўкраінску, па-польску зараз ужо. Што тычыцца роднай мовы, яна павінна гучаць з тэлеэкранаў, з сцэнічных пляцовак. Мне здаецца, што гэта вельмі важна, каб яна не забывалася і каб яна ўзрошчвалася і ў маладым пакаленні. Зараз такія пафасныя, я кажу, рэчы, але, ну, на жаль, мова губляецца. А хто, як не мы, павінны яе захоўваць. Як беларуская мова, беларушчына ў вашае жыццё ўвайшла? Гэта праз сям'ю, уплыў сяброў, настаўнікаў, ці як гэта было, можа, вы маглі распавесці? Так, это такая гісторыя яшчэ з майго юнацтва. У 13 гадоў я апынулася ў фальклорным тэатры «Госціца» пры беларускім тэлебачанні.
Тады яшчэ было адраджэнне. Беларуская мова гучала вельмі так шырока. Мы спявалі беларускія песні, і мы паціху пачыналі адчуваць, што гэта нашы карані, што гэта недзе глыбока сядзіць у нас, і гэта тое, што нараджаецца патрошкі, і пасля ўжо выліваецца ў нейкі там спектакль, перформанс, падзею. І вось з таго часу я як бы і зацікавілася беларускай мовай, беларускай гісторыяй, культурай. Вельмі хацелася размаўляць па-беларуску там, калі мы былі. А пасля ўжо я прыйшла ў акадэмію мастацтваў. У нас быў файны выкладчык беларускай сцэнічнай мовы Андрэй Андрэевич Каляда, які, на жаль, ужо памёр. І ён укладаў у нас мову менавіта, там я навучылася, напрыклад, гаварыць мяккія «с», «з», калі мы, напрыклад, кажам там «спрачайся» з кім-небудзь, «ша» пераходзіць у «с». Асіміляцыя, калі адбываецца, адзін гук прыпадабняецца да іншага. Ну і пасля тэатр Янкі Купалы, дзе ўсё па-беларуску, дзе Ілля Львовіч Курган нам выкладаў таксама сцэнічную мову, прыходзіў ужо сталым артыстам, таксама выпраўляў памылкі і адказваў, як нам казаць са сцэны. Кажуць, што акторы мусяць быць вельмі эмпатычнымі. Так, Таму што, каб увайсці ў пэўную ролю, трэба адчуць, прачуць яе цалкам, поўнасцю, увайсці, вось як бы ўнутро гэтай іншай асобы. Вы эмпатычная, і вам гэта не перашкаджае ў жыцці? Ці, наадварот, часам, можа, дапамагае неяк? Як гэта вось адлюстроўваецца ў жыцці? Сапраўды, акцёр павінен быць такім назіральнікам. Вельмі так скрозь людзей глядзець на тое, што адбываецца ўнутры чалавека. Не толькі звонку, але яшчэ і там усярэдзіне павінен адчуць, што з ім адбываецца, каб перанесці гэтую ролю, напрыклад, нейкую, знайсці ў нейкім персанажы адпаведныя рысы. Вельмі важны аналіз. Але ў такія вельмі складаныя часы, калі побач і вайна, і такія рэпрэсіі, ціск на людзей, турма, зняволенне, пакуты. Ёсць гісторыя пра гэта. Гэта не прыбівае? У мяне ёсць пра гэта гісторыя. У мяне знікла малако, калі я нарадзіла дзіця і глядзела ўсе навіны, звязаныя з падзеямі 20-го года. Тое, што адбывалася, як збівалі людзей, які быў гвалт. Насамрэч, я плакала кожны дзень і не ведала, як і чым дапамагчы, і як быць побач, і як падтрымаць. І вось такая адбылася падзея, што ў меня папросту знікла малако. А вы былі ва ўкраіне тады? Ва ўкраіне, так, з маленькім дзіцём. Я нарадзіла 18 ліпеня, ну а 9 жніўня адбылася. Пачалася рэвалюцыя. Вся гэтая гісторыя, так. Вы жылі і ва ўкраіне, так? Так. І ў Польшчы цяпер. А як жа ж ваша моўная сітуацыя гэтая устабілізавалася? Мовы не мешаюцца? Бо украінскую вы вывучылі дасканала, так? І нават выступалі на сцэне па-украінску. Так, і ў кіно здымалася па-украінску. І ў кіно здымаліся. А па-польску? Цяпер гэта не блытаюцца мовы блізкія, славянскія? Калі я пачынала вучыць украінскую мову, вельмі цяжка было размаўляць на ёй. Таму што ў мяне блыталася не расейская, а беларуская мова блыталася з украінскай. Былі беларускія словы, якія вельмі падобны. Там, напрыклад, падручнік, підручник. Па-украінску. Там я не ведала, якія мне літары змяніць, каб сказаць правільна. А пасля мне дапамагла проста рэпетыцыя кожны дзень і вывучэнне тэксту на украінскай мове. А што тычыцца Польшчы, пакуль што я не скажу, што у мяне атрымліваецца працаваць па сваёй прафесіі па-польску. Хаця я зараз хаджу на тэатральныя курсы, на тэатральнага інструктара у Мазавецкім інстытуце культуры. І там мы размаўляем толькі па-польску, і робім урыўкі па-польску, і песні спяваем па-польску, і сцэнічная мова у нас на польскай мове. Таму патрошкі так рушу ў гэтым накірунку. Рухаюся. Рушу ўжо па-польску сказала. Але сёння я хацеў бы пагаварыць з вамі пра словы, аднакаранёвыя са словамі яда і ежа, а менавіта пра словы ядомы, ядкі і ядучы, якія па прычыне падабенства ў гучанні часам блытаюць паміж сабой. Ядомымі мы называем тыя прадукты, якія чалавек можа есці без аніякай шкоды для здароўя, а наадварот, звычайна з карысцю для сябе. Напрыклад, грыбы могуць быць ядомыя. Іх мы вельмі любім. Умоўна ядомыя, якія трэба гатаваць па спецыяльных правілах і спажываць з асцярожнасцю. І неядомыя, то бок атрутныя. І нашыя дзяды
Дужа добра разбіраліся ва ўсіх гэтых тонкасцях. Ах ты, белая паганка! Маскіруецца пад шампіньёна. Дарэчы, слова яд у значэнні атрута імаверна таксама з'яўляецца аднакаранёвым са словамі яда ці ежа. А што ж такое тады ядкі? Звярніце ўвагу на тое, што націск у ім падае на другі склад. А ядкім мы называем не проста прыдатныя для спажывання прадукты, а звычайна менавіта тыя, што мы яму ахвотна, са смакам. Скажам: «Мамуся, якая ў цябе сёння ядкая салата атрымалася!» Смаката! Словам жа ядучы часам могуць замяняць літаратурнае слова едкі, то бок той, што, напрыклад, раз'ядае скуру, выклікае фізічнае раздражненне. Сродак для мыцця дываноў быў дужа ядучы. Звярніце ўвагу на тое, што дзеепрыметнік ядучы ужываецца ў гутарковым маўленні і не ўласціва літаратурнай мове. Да прыкладу, нельга сказаць «ядучая дзяўчына пазірае на нас». Лепш сказаць «дзяўчына, якая есць, пазірае на нас». Таму раім пазбягаць ужывання гэтага слова і лепш выкарыстоўваць сінонім едкі. Едкі сродак, едкае, а не ядучае рэчыва. Сябры, часам бывае цяжка, але стараймася, намагаймася, і вынік праявіць сябе праз некаторы час. Ну і нарэшце можна паесці. Так, што ж такое? Вось! Святлана, а вы сочыце за сітуацыяй з купалаўскім тэатрам, з тым, што там цяпер адбываюцца? Там жа працуюць акторы з Расіі, увогуле там штораз болей расійскай мовы на сцэне. Гэта жах нейкі. Я насамрэч не цікаўлюся, бо мне гэта вельмі балюча. Гэта дом, які страцілі купалаўцы, гэта сям'я, якая была, і страціла гэтую... Гэта не проста будынак, не проста будынак, гэта атмасферны дом, у якім пакаленнямі проста ўзрошчвалася любоў да тэатру, да мастацтва. І тое, што там зараз адбываецца, уся гэтая, я не ведаю, як гэта нават назваць, прастытуцыя, яна проста жахлівая, і мне цяжка за гэтым сачыць. Вы дагэтуль адчуваеце такое трымценне перад тым, як уваходзіце на сцэну? Ці гэта ўсё ж мінаецца неяк з вопытам, з досведам? Безумоўна, адчуваю, бо без гэтага трымцення, без хвалявання, маленькага, невялікага страха такога перад сцэнай, а менавіта трымценне, якое дапамагае акцёру быць жывым, быць узрушлівым, быць такім трапяткім, чуллівым, каб адчуваць тое, што ты пражываеш, каб не быць халодным носам, як у нас сказалі ў акадэміі. Таму я ўсё ж такі кожны раз гэтае хваляванне адчуваю, трымценне. Яно пазітыўнае, ў прынцыпе, ці можа перашкаджаць часам? Мне дапамагае. Калі гэта перарастае ў нейкі вялікі страх, то ёсць нейкія там практыкаванні, якія дапамагаюць перамагчы. А што? Я, напрыклад, прызнаюся таксама, я заўсёды перажываю пэўныя такія пачуцці, эмоцыі перад кожнымі здымкамі, бо хвалююся, каб правільна сказаць, прамовіць, правільна сфармуляваць таксама свае думкі, але і правільныя формы слова ўжыць, каб людзі пазней не сказалі, што вось я гавару абы-як і вельмі няхайны нават у сваёй гаворцы. Часам хваляванне дапамагае, а часам сапраўды перашкаджае, не дае засяродзіцца на пэўных пытаннях і на субяседнікаў. Вось, можа б вы падказалі, а як перадолець гэты страх? Я б сказала, як перадолець больш не тое, што ты скажаш нешта неправільна, неверна, бо тут патрэбна падрыхтоўка да таго, каб з суразмоўцам сваім весці інтэрв'ю. Вельмі важна, каб ты падрыхтаваўся і быў упэўнены. Гэта звычайна так і адбываецца. А вось менавіта калі ёсць хваляванне такое непатрэбнае, страх ці зацятасць у нейкіх жа людзях не проста там хвалююцца, а заціснутасць з'яўляецца, так, то тут проста трэба рабіць фізічныя дзеянні. Яны дапамагаюць пацерці вушы, пацерці далоні, папляскаць у далоні,
узнять руки вверх, сказать «я могу», Я магу! «я з сонцем», Я з сонцем! Мы пераможем! мы пераможам, гэта вельмі дапамагае. І пасля рабіць, ты фізічна разняволіўся, уже больш такі з'явілася упэўненасць. І пасля, калі ты выходзіш на сцэну, просто рабіць рухі упэўненага чалавека. І вось упэўненыя людзі робяць вось такія рухі. Распраўляюць плечы. Валасы паправіць. Вось, і ўсё ж пачынаецца уваходжанне ў вобраз упэўненага. Як кажуць, калі не можаш быць упэўненым, то заграй тады О! упэўненага чалавека, так? Так. Тады іншыя павераць, што сапраўды ты ўпэўнены. Я думаю, што нават самыя смелыя людзі, яны таксама хвалююцца і баяцца і робяць нейкія пераадольванні сябе і робяць нейкі там ігру у упэўненага чалавека, і ў іх все атрымліваецца. Ну, бо ў кожным з нас, напэўна, сядзіць нейкі сабатажыст, які вось там сумняецца ў нашых здольнасцях і каментуе ўсё ў негатыўным ключы. А вось табе не ўдасца, Я не думаю, што ў кожнага з нас ёсць такія падлецы, у якіх не сядзяць такія выдатныя акцёры, але... Ну, это, напэўна, выбітныя акторы. Ну так, не ёсць адзін актор, які ўжо 30 гадоў на сцэне, і ніхто не можа яго адтуль зняць. Галоўную ролю іграе. Святлана, а можа пару словаў ад вас пацехі, натхнення для тых людзей, якія вось вагаюцца ці пераходзіць на беларускую мову? Ведаеце што? Я сама займалася ў фальклорным тэатры «Госціца», дзе былі маленькія дзеці, якія размаўлялі па-беларуску. А зараз я, апынуўшыся ў Польшчы, выкладала ў студыі «Купалінка», тэатральнай студыі «Купалінка», дзе таксама беларускія дзеці займаюцца. І вось для мяне проста было немагчымым і вельмі такім прыніжальным, калі б я побач з дзецьмі, якія размаўляюць па-беларуску, пачала размаўляць па-расейску. Калі нават дзеці размаўляюць па-беларуску, то што тады нам баяцца гэтага? І для мяне гэта вельмі такі быў моцны штуршок размаўляць па-беларуску. Я думаю, што беларуская мова настолькі мілагучная, прыгожая і ўспрымаецца нават тут у Польшчы лепей, чым расейская. І украінцамі яна ўспрымаецца лепей, чым расейская мова, безумоўна. Просто няма ніякай прычыны не размаўляць па-беларуску. Мы ствараем гэтую гісторыю, мы ствараем нашу краіну. І калі мы будзем берагчы сваю мову, мы насамрэч дачакаемся таго моманту, калі будзе Беларусь светлай, прыгожай, нашай, магутнай, моцнай, агульнай. І калі мы сапраўды вернемся і зможам перавесці туды тое, што мы тут захавалі, і аб'яднацца з беларусамі і жыць у вольнай краіне. І ў беларускай Беларусі. Беларускай Беларусі, так, безумоўна. І дзеля гэтага ўсе мы працуем, і дзякую вам таксама, Святлана, за вашу творчасць, за вашу працу, за вашыя словы, за вашу добрую вельмі энергетыку, падтрымку, і поспеху вам, і натхнення, і новых здзяйсненняў, дасягненняў і ўдачы. Дзякуем вялікі. Дякую вам вялікі, так. Абняць. Я яшчэ хацела вас запрасіць на спектакль, які адбудзецца ў сакавіку ў Варшаве 25 сакавіка «Па што ідзеш воўча» Евы Вежнавец, Светланы Курс. Таксама запрашаю на гэты спектакль. Дзякую вам за гэтую размову. Мне было вельмі цікава і прыемна. Узаемна. Дзякуй. Я абавязкова прыйду. Дзе купіць квіткі? Пакуль яшчэ іх няма, сакавіку ж будзе 25-го года. Я ўсё распавяду вам, раскажу. Тады? Напэўна, ў інтэрнэце будуць квіткі «Па што ідзеш воўча». Тады, так, буду тады з вамі кантактаваць. Добра. Добра? Дзякуй. Дзякуй.